Я бы сказал, что это хутчэй инструмент, связанный с полетом фантазии. Когда появляется хороший, яркий исполнитель, он сразу же дает жизнь инструменту. Это ломает мозг. Это сначала ты вообще не понимаешь, что происходит. То есть тут нажимать, здесь нажимать, туда нажимать. Пэўныя рэчы забараняліся вельмі жорстка пры гране на аккордеоне и, грубо кажучи, били по руках за такое. Тут даже есть имя, не Маша, есть Ирина, есть Наталья. Это получается как со скрипочкой на вырост. Было же время, да, может, 70-е годы, когда он считался там чуть ли не буржуазным инструментом. Некоторые музыканты не умеют читать по-немецку, да, это называют его хохнер. Хохнер. О, у меня был хохнер, такой хороший инструмент. Я шел, смотрю, стоит причудливый инструмент, то ли фортепиано, то ли баян. Я такой, я хочу на него. И потом прихожу домой и говорю, я записался. Вообще, мой дед очень хотел, чтобы кто-то играл на аккордеоне, даже покупал его. Ну, маленький, очень такой компактный. И вот завершилась его мечта, и я вот играю на аккордеоне. Калі ў шэраг музычных інструментаў Беларусі жалейк, капшуку і цымбалаў паставіць акардэон, ён пэўна ж зверне на сябе ўвагу сваім арыстакратычным паходжаннем і не зусім тыповым для нашай краіны імем. Гэта пасынак народнай інструментальнай культуры. Чаму пасынак? Чаму народная інструментальная культура, скажем, до конца яго не ўспрыняла, і нават у масавым уяўленні гэта не народны інструмент. Першыя акардэоны на тэрыторыі Беларусі з'явіліся ў Віцебскай і Магілёўскай губерніях і адразу ж прыйшліся па душы простаму народу. Чаго не скажаш пра эліту, якая імгненна ахарактарызавала прышлы інструмент пошлым. А ўсё з-за прыпевак і іх непрыстойнай лексікі. Але ж з песні слова не выкінеш. Пазней акардэон аб'явяць сімвалам варожай культуры і нават абвінавацяць у разбэшанасці моладзі. Як вердыкт, гады афіцыйнага табу. Было же время даже, я точно даже не знаю в какие-то, может, 70-е годы, когда он считался там чуть ли не буржуазным инструментом, то есть баян был, аккордеон даже не принимали в колледже. Пройдзе не адзін год у барацьбе за месца пад сонцам, перш чым Беларусь прызнае акардэон, і ён зойме сваё месца ў спісе народных. Не сціпла так пацесніўшы ў ім дуду, скрыпку і цымбалы. Акардэон – інструмент складаны, больш за 2000 дэталяў. І вось парадокс, яшчэ гадоў 100 таму існавалі майстры, якія кустарна выраблялі яго ў сваіх майстэрнях. Час сённяшні карыстаецца выключна прывілеямі вытворчасці, а менавіта нямецкімі і італьянскімі інструментамі. Вельтмайстер, хорк, скандалі, ёсць і беларускі варыянт – акардэон Краўцова. Немецкий бренд Хонор. Некоторые музыканты не умеют читать по-немецку, да, это называют его хохнер. Хохнер. О, у меня был хохнер, такой хороший инструмент. Адмысловыя майстры ёсць і ў Беларусі. Яны сканцэнтраваны пераважна ў маладзежні, дзе ўжо 14 гадоў існуе фабрыка зонта. Ад ліста фанеры, самай трубнай кнопкі і нават з пружынкі да гатовага інструмента. Тут усё ствараюць уласнымі рукамі. Матэрыял пераважна беларускі. Для корпуса майстар адбірае самае пявучае дрэва. З гэтай нагоды можна перабраць да 20 экземпляраў. После склейки уголков получается вот такой вот каркасик. Каркасик, который уже обклеен красным деревом, шпоном и состоит из фанеры. Фанера з бярозы, таму што шчыльная і добра рэзаніруе, корпус з цвёрдага бука. Камплект рэзанатараў выключна з рэзананснай елкі. Яе прывозяць з России. Чтобы сделать комплект резонаторов, нужно приблизительно 1,5–2 метра елки, из которой потом отберется только на один баян детальки. Адных толькі рэзанатарных планак патрабуецца каля 800, таму работа мясцовых майстроў нагадвае рамяство ювеліра. Усё гэта таксама філігранна і тонка. Если в начале корпуса
проворонишь 1 миллиметр хотя бы, в дальнейшем не влезут сюда другие детали, не хватит им места. Здесь нет простых деталей, потому что вот даже вот опора для кнопки, она очень простая, вот пластмасска, там, она весит 2 грамма, но от нее очень много зависит. Ну, неблаго. Стварэнне акардэона песня доўгая, хоць і работы па яго вытворчасці выконваюцца пааперацыйна. Працэс цалкам ручны. Таму адзін недакладны рух і справа дзясятка папярэднікаў сапсавана. Але на фабрыцы ўсё ідзе як па нотах. Тут же аккорд может изготавливаться в течение месяца, 1,5 месяца. Корпус по технологии, он должен вылежать вообще целый год. Замочил, материал стал мягкий, пластичный, эластичный. И работаем, покрываем корпус. Опять же, высушиваем, вычищаем, зашкуриваем, чтобы не было видно швов. Некаторыя сакрэты вытворчасці гадамі трымаліся ў тайне. Таму збіралі корпус, склейвалі мяхі, упрыгожвалі дэкорам гатовы інструмент вучні. Найбольш складаную задачу – кляпаць галасы – майстар нікому не давяраў. Вот такой язычок. Один, снизу второй. Всего 796 – это в большом инструменте. Імя Міхася Сідзько на слыху ў музычных колах. Прычым далёка па-за межамі Беларусі і нават Расіі. За амаль 30 гадоў працы з-пад лёгкай рукі майстра выйшла больш за 250 язычковых инструментаў. Каждый голос делается вручную. Трудность не в слухе, больше в зрении. Потому что вот этот голос, он колеблется в этом проеме. И расстояние между стенками и между голосом примерно 0,02 миллиметра. Міхасю Александровичу падуладна ажывіць нежывое, у нашым выпадку метал. Надаць гучанне матэрыялу, які па прыродзе сваёй спяваць не ўмее. Ці гэта не цуда? Была такая установка, если сделаешь 7 инструментов, тогда ты уже будешь более-менее все знать. Пройдзе не менш як 3 месяцы, перш чым інструмент з'явіцца на свет і прагучаць яго першыя самастойныя ноты. Дарэчы, акардэон, які ствараецца ў маладзечні, носіць імя прафесара Краўцова. Гэта менавіта ён удасканаліў аргана-фартэпіянную клавіатуру акардэона у той час, як інструмент-ізгой не пускалі ні на конкурсы, ні на акадэмічную сцэну. Прафесар дапамог выйсці акардэаністам у людзі, стварыўшы гібрид акардэона і баяна. Разные музыканты в разных странах любят разные тембры звука. Мы научились это учитывать и делать. В Германии одно, в России другое. У народзе заўважылі, акардэоны бываюць плакучыя і пявучыя, а могуць залівацца на ўсе галасы. І добра, калі прымусіць пусціць слязу голас інструмента, а не яго адсутнасць. Нездарма людзі казалі, без акардэона вёска быццам удава. Это как маленький оркестр. То есть на нем можно какие-то исполнять ударные инструменты, какие-то басовые функции, потом с аккомпанементом можно. И наверх накладывать мелодию. Імітацыю гучання розных інструментаў акардэону забяспечвае наяўнасць пэўнай колькасці рэгістраў. Менавіта яны афарбоўваюць акорды ў адпаведны тэмбр. Акардэон – это инструмент вельмі багаты, на ім можна практычна ўсё сыграць. Часам не трэба ўсё іграць на акардэоне, асабліва калі гаворка ідзе пра народную музыку. Большасць сучасных акардэонаў клавішныя. Пры гэтым правая клавіатура цалкам паўтарае фартэпіянную, у той час, як яна вылучае мелодыю, левая ахінае аккомпанементам. Нажимается одна кнопка, а звучит 3 звука. То есть звучит аккорд. Аналогов нету, ни в каком другом инструменте такого нету. Адно ты мі малой октавы да до 4. Вось дыяпазон паўнаразмернага акардэона. У інструменце трымціць адначасова больш за 4 сотні язычкоў, страявых, октаўных, пікала і квінтавых, што і адорвае яго некалькімі галасамі. Ну, это в зависимости от того, где и как он изготовлен. Допустим, вельтмейстера, они немецкие, там он один тембр. Допустим, это АК-аккордеон, это воронежский с России. Уже это более высший класс, профессиональный. Гучанне інструмента анатамічна закладзена і прадвызначана майстрамі тэрытарыяльна. У Беларусі ж галоўнае патрабаванне да тэмбра сфарміраваны наступным чынам. Акардэон павінен залівацца на ўсе галасы.
Вонкава быццам баян, па канструкцыі гармонік, а па клавішах і магчымасці пераключаць рэгістры падобны да фартэпіяна. Прычым жа тут губны гармонік? А вось прычым. Звук аккордеона, его дает маленький вот такого размера металлический язычочек внутри вот устройства, вот эти голосовые планки, если там достать их, напоминающие губную гармошку. Зразумела, канструкцыя акардэона куды больш складаная. Правая і левая секцыя злучаныя паміж сабой мяхамі. А гэта 13 складак, якія пры сцісканні і расцісканні прымушаюць инструмент спяваць. Количество клавиш обычно может варьироваться. То есть это может быть там 34 клавиши, 41, 37. В зависимости от модели. Тут уже кому сколько надо диапазон, сколько нот человек требует. Левая ж клавіатура ствараецца 5 ці нават 6 радамі. 2 басы, астатнія акорды. Дарэчы, заўважце, трымаецца інструмент на плячах выканаўцы. Менавіта з гэтай нагоды ў Амерыцы за акардэонам на пэўны час трывала замацавалася досыць цікавае абазначэнне – фартэпіяна са шлейкамі. У нас принята классификация, называется половинка, 3/4, 7/8. Левая клавиатура, вот 120 басов, это полный, все знают, аккордеонисты, 96 басов, это 7/8, там 80 басов, 3/4, и 60 басов, это половинка. У мяне в руках акардэон маленькі. Яго у народнай культуры часам называлі чацвярцінка. Насамрэч, ён з пункту гледжання, скажем, італьянскіх альбо нямецкіх майстроў ніякая не чацвярцінка, клавішаў тут не чвэрць, потому што уявіце сабе, калі бы это была чвэрць, якая была гіганцкая клавіатура. Такіх не бывае. «13 бамбукавых трубачак, невялікі гарбуз і муштук». Менавіта так выглядаў кітайскі свяшчэнны інструмент шэнг, прабацька губнога гармоніка. Што ж яго яднае з акардэонам? У аснове і таго, і другога прынцып свабоднага вібрыруючага трыснёга. Паколькі акардэон прыйшоў вельмі позна на нашай землі, у параўнанні, скажем, са скрыпкай альбо з цымбаламі, а па-другое, паколькі акардэон стаў вельмі агрэсіўна, вот уже вот такое слово, заваёваць свае пазіцыі і пачаў выцісняць іншыя інструменты, то і стаўленне да яго доўгі час было насцярожанае, а часам застаецца насцярожаным. Усё часцей на акардэоне падыгрывалі на вячорках з застольным песням. Страшна папулярнымі станавіліся танцы, якія прыходзілі ў вёску з гарадской культуры. Танга, тустэп, падыспань, матлет. Замоўцы, а музыканты гралі на замову, на вяселлях ці на танцах падрабавалі модных мелодыяў. Я ведаю сем'і, у которых бацькі пасля вайны куплялі ўсім сваім дзецям па акардэоне. В нейкім сэнсе акардэон выступаў для хлопца чымсьці кшталту пасага для дзяўчыны. Ужо другім нумарам было тое, ці ўмее ён іграць на гэтым інструменце, ці не ўмее, але акардэон мусіць быць. Антон Акуловіч, той, без каго яшчэ паўстагоддзя таму не абыходзілася ніводнае вяселле, ніводзін хрост і ніводныя провады. Самы ганаровы чалавек на свяце і першы чалавек на вёсцы. Вясковы акардэаніст, якіх сёння засталіся адзінкі. Я залазил за барабанщика, самое такое место, и все время смотрел на пальцы музыкантов. И думал, представлял, запоминал, что играют. Вот с того как-то и началось. У адмысловых майстроў і інструменты адмысловыя. У той час, калі усе настройваюць акардэоны па вышэйшым класе, ён, наадварот, просіць свой крышачку расстроіць. Музыканты классические, они не любят вот этот французский мюзет. Когда этот морозец уже плавает почти в пределах секунды, он уже начинает им резать ухо. А мне нравится. Гісторыя акардэона пачалася ў 1820 годзе, калі нямецкі гадзіншчык Бушман стварыў першую ручную гармоніку, якая, шчыра кажучы, больш нагадвала дзіцячую цацку, так званую эаліну. Кірыл Дэміян, майстар з Вены, вырашыў яе удасканаліць. Так, на 2 корпусах, злучаных мехам, размясціліся па 5 клавішаў для правай і левай рукі. Гэта і была тая самая кропка адліку.
Да пашырэння акардэона ў Беларусі вельмі моцна спрычынілася другая сусветная вайна, таму што беларусы, якія ехалі, і не толькі беларусы, якія ехалі з захаду, з пераможанай Германіі, вельмі часта везлі акардэоны. Это ломает мозг. Это сначала ты вообще не понимаешь, что происходит. То есть тут нажимать, здесь нажимать, туда нажимать. То есть это как-то 3 действия разом делать, это очень сложно. Ад першых націскаў на клавішы да ўпэўненай ігры можа прайсці колькі заўгодна часу. Усё індывідуальна. Але падтрымка тое, што ў аснове. Вялікая справа часта складаецца менавіта на плечы выкладчыкаў. Есть кнопочки с ямочкой, все думают, как. И вот ты находишь эту ямочку, знаешь, на втором ряду, вот основной и второй, тут есть нацарапанная кнопочка, потом кнопочка с ямочкой, потом еще одна. Вот. И ты ему показал этот мажор, и он тоже... И все, он уже может частушки петь, все что угодно. Калі яшчэ 100 гадоў таму першы гармонік, прашчур акардэона, перабраўся на Беларусь, то адразу ж палюбіўся яе жыхарам. Да таго ж інструмент лёгка даваўся, адсюль вялікая колькасць самавукаў. Это вельмі цікавыя людзі. Іх і даволі яшчэ шмат. Зараз, правда, это пераважна пажылыя ўжо людзі. Па іх вельмі цікава назіраць, як фармавалася гэтая вясковая культура. Я первое время тоже не мог привыкнуть, как на нем сидеть, как там струны еще какие-то. И лады там надо, ноты зажимать тоже. Но в основном эта посадка должна быть правильная, чтобы особенно ребенку, особенно когда он маленький, это очень трудно его научить посадить правильно, потому что когда только начинает он садиться, у него все болит, спина, это очень трудно, и за этим надо следить. Акардэон – інструмент, які ставіць перад сваім гаспадаром некалькі важных умоў. Па-першае, валоданне музычнай граматай. Па-другое, адпаведная фізічная падрыхтоўка. Як-ніяк важыць ні многа ні мала 16 кілаграмаў. Палегчаны варыянт не моцна адрозніваецца – 13, што гэтаксама, згадзіцеся, нямала, асабліва для дзіцячых плеч. Приходится так, ему чуть-чуть тяжеловато, ждешь, пока вырастет, он пока силы появятся. Я пошел, потому что мне посоветовала больше мама. Потом я сам увидел, что мне очень нравится, и музыка – это мое. Перш чым прыступіць да вывучэння першых гам і пазіцый нотнага стану, дзеці на занятках сальфеджыа ладзяць адпаведныя гульні. Звычайная практыка. Не кожны пройдзе гэты шлях да канца, а таму набыццё інструмента справа другасная, хоць і, безумоўна, неверагодна адказная. Я всем говорю, инструмент должен выбирать тот, кто на нем будет играть. Вот берите, даже это ребенок, если ему там 10 лет, возьмите его. Он оденет этот инструмент, и он поймет, что вот оно. Я параю бы зазірнуць унутр. Все-таки раскрутить его и поглядеть, в якім стане знаходзяцца галасы и в якім стане знаходзяцца басы. Вельмі прыкра будзе, калі пасля 2-3 выкананняў гэтыя галасы, як мы кажам, пасыплюцца. Паляцяць, пачнуць гучаць фальшыва. І вось калізія. Выбраць для дзіцяці больш бюджэтны варыянт ці ўсё ж такі адразу прафесійны. Пытанне зорачкай для многіх бацькоў. Это вот называется ответ клавиш. Когда ты дотронулся до клавиш и получился звук. А если не очень качественный инструмент, ты жмешь эту клавишу, тянешь этот мех со всей силы. О, наконец-то какой-то непонятный звук появился. Конечно, ребенку это интерес пропадает быстро. Так что да, качественный инструмент – это большое дело. Если ты музыкант и занимаешься этим немножко, без этого просто нельзя. Потому что уже потом пальцы начинают не слушать. Пастаноўка рук пры грані на акардэоне – тэма аднаго з першых заняткаў. Іх нельга атаясамліваць з чымсьці застылым, нерухомым і напружаным. Больш за тое, спецыфіка руху па клавішах патрабуе ад музыканта яшчэ адной анатамічнай асаблівасці – даўгія пальцы. Але нават у гэтым пытанні сустракаюцца нюансы. На вёсках мне трапляліся музыканты, у которых, як бы сумна нават пра это гаварыць часам, але у которых не все пальцы былі. Это музыканты-инвалиды, которые играли там с 4, с 3 пальцами, умудрялись играть. И вы знаете, не кепска атрымлівалася. Увогуле, грані на акардэоне здаецца досыць спецыфічным навыкам. Як-ніяк у правай руцэ фартэпіяна, у левай звычайныя кнопкі. Але ці можна сыграць наадварот? Здаецца, наўрад ці. Есть у меня ученики левши, справляются. Сама правша трудно судить. Не знаю, имеет ли значение, но много знаю даже знакомых, которые профессионалы,
То есть они учились и играют нормально. Я по телевизору видел Петра Дранга, который играл на аккордеоне, и мне тоже очень захотелось вот стать так, как он. Кожны віртуоз некалі пачынаў з азоў, нескладаных твораў і немудрагілістых інструментаў. Але кошт шараговага акардэона чалавеку непадрыхтаванаму наўрад ці паддасца чымсьці прымальным, ад некалькіх соцен да некалькіх тысяч еўра, і гэтым не абмяжоўваецца. Первым аккордеон мой был маленький такой, синенький вельтмейстер. И мне только привезли его, и я сразу начал что-то там подбирать. Это получается как со скрипочкой на вырост. То есть начинает ребенок с маленького инструмента, и покупать раз-два, наверное, приходится. Паважаючы сябе акардэаніст, як правіла, мае не адзін інструмент, а цэлую калекцыю, ярчэйшай для сольных выкананняў, больш індывідуалізаванай для падтрымкі спеваў ці для ігры ў ансамбле. Часам я взгадываю Владимира Харитонова, который говорил, что ты играешь там как пьяный гармонист. Да? Вот. Маецца на ўвазе, что там вельмі шмат акцентовок, там вельмі часто мяхі туды-сюды ходзяць, да? Там не трэба так играть. За час свайго сцвярджэння на тэрыторыі нашай краіны вылучылася дзве манеры грання. Яны, дарэчы, істотна адна да адной адрозніваюцца. Вясковая і, адпаведна, гарадская. Якая ж з іх заслугоўвае называцца ідэальнай? У вясковым выкананні, па-першае, больш сціплыя інструменты, па-другое, больш сціплыя музыканты, для которых важна не тое, як яны, так сказать, прадэманструюць себе на сцэне. Вясковы музыкант увогуле там паміж 3-4 клавішамі весь час рухаецца. Вот. А не робіць такія, як кажуць, гліссанда на всю клавіатуру. У пошуках ідэалу народная думка пераўзышла саму сябе. Паказала, наколькі мудрагілістымі могуць быць майстры ў сваім жаданні зрабіць любімы інструмент універсальным. Адна з такіх спроб належыць майстру Зашмян, спадару Высоцкаму. Вельмі грамосткі, вельмі цяжкі інструмент, у которого две клавіатуры. Клавіатура акардэонная і клавіатура гармонікава-баянная. Да? І можна было іх пераключаць. Я бы сказаў, што гэта хутчэй инструмент, связанный с полетом фантазии. В Ленинграде придумали такое что-то среднее между аккордеоном и баяном. Такие, то есть там 3 ряда, но вроде расположение какое-то такое своеобразное. Экспериментируют. Здавалася б, зацвердзіўся акардэон пакалення Next, так званы электраакардэон. Але далёка не кожны музыкант імкнецца скласці з ім тандем. Это живой инструмент. А там, синтез, электроника. Поэтому, если играть для души, то только на этом аккордеоне. Спробаў удасканаліць акардэон безліч, але яны не атрымліваюць далейшага развіцця, а таму поспеху. У выніку майстры вяртаюцца да старой добрай класікі, прызнанага дзесяцігоддзямі варыянту. Дзе можна было набыць акардэон па прымальным кошце і, што немалаважна, неблагой якасці яшчэ ў 1864 годзе. Вядома ж, у майстэрні італьянца Паула Сапрані, якую той адкрыў у Кастэльфідарта. Там і сёння квітнее вытворчасць акардэонаў. Дарэчы, кошт асабістых экземпляраў з імем дасягае 25 тысяч еўра. Гаворка пра знакаміты на ўвесь свет хонар гола. Набыццё інструмента такога кшталту – адметная падзея для любога музыкі. Сустракаюцца неверагодна прыгожыя экземпляры ў калекцыях, на аукцыёнах. Можна іх набыць з рук з неверагодна прыгожым перламутрам, з прыгожымі клавішамі, касцянымі, сапраўдныя касці, з прыгожымі рэгістрамі. Ужо ў даволі небяспечным стане, ў стане такім, который лепш пасуе музеям. Першыя ж і пакуль адзіныя айчынныя акардэоны вось ужо 14 гадоў ствараюцца па сістэме Краўцова. Гэта і ёсць той самы беларускі эксклюзіў. Заказы есть, и есть лауреаты международных конкурсов на этих аккордеонах Кравцова, которые, в принципе, стоят на одном уровне с баянистами, самыми выдающимися в современности. Акардэон зусім малады, тым не менш ён прайшоў складаны, але вельмі цікавы шлях. Ад губнога гармоніка да сталага саліднага інструмента. Ад ізгоя да любімчыка публікі.
У нас есть яркие такие исполнители, которые что-то нащупывают. Они, ребята, молодцы, они занимаются вот этим. Так акардэон усё радзей можна ўбачыць на вясковых святах, але гэта не абазначае яго страту. Проста ён рыхтуецца выйсці на сцэну ў новым амплуа. І ўжо зусім хутка гэта спраўдзіцца, бо людзі ніколі не страцяць тое, што любяць, асабліва на генетычным узроўні.